Это ужасные выборы. С наших критериев я вообще-то ничего не понимаю. Жуткие, глупые выборы. Так Лукашенко виказаўся не пра свае выбары, а пра выбары ў Злучаных Штатах. І сапраўды, з крытэрыяў Лукашэнкі іх зразумець немагчыма. Як так? Не ведаць, хто стане прэзідэнтам нават у дзень выбараў? Вось у Беларусі вынік даўно вядомы, нават за колькі гадоў наперад. Таму выбары для Лукашэнкі – это свята. Выборы – это праздник. Кто бы нас ни критиковал, люди приходят на выборы, они привыкли к тому, что где-то буфет, музыка играет и так далее. Але ж якое гэта свята? Калі на нарадзе па правядзенню выбараў сядзяць сакратар Рады бяспекі і старшыня камітэта дзяржаўнай бяспекі. Ужо ж усю краіну зачысцілі. Шмат людзей у турмах, шмат з'ехала. Дык каго баяцца? Ці ж пераможцы так сябе паводзяць? Не надо расслабляться. Ах, у нас общество такое, эти отмороженные самые, они сбежали и прочее. Хватает в обществе разных людей. И расслабляться здесь никому ни в коем случае не надо. Особенно нам, органам власти на местах. Надо исходить из худшего варианта. Будет лучше, ну и хорошо. Лукашенко кажа, што вывады з 2020 года ён зрабіў. Але ці ўплываюць галасы беларусаў на змену ўлады ў краіне? Той же 2020 год показаў, што не. Палітык Вячеслав Сіўчык лічыць, што права выбіраць уладу беларусы згубілі значна раней, яшчэ ў першыя гады кіравання Лукашэнкі. Это другие незаконный референдум Лукашенко, листопад 1996 года, когда им был здейснен антиконституционный переворот. С того момента было забрано головное право белорусского народа, право выбирать владу. И у нас атрымалось, что влада отдельно от людей, а люди отдельно от улады. І з гэтым нельга не пагадзіцца. Але давайте паглядзім на афіцыйныя лічбы ўсіх прэзідэнцкіх кампаній у Беларусі. Як бачым, яны заўсёды былі ў межах 80%. Але ў 2025 годзе гэта лічба павінна ўзрасці як мінімум да 90%. Адкуль такая ўпэўненасць? Таму што ў Пуціна на апошніх выбарах было больш за 87%. Вось пахваліўся неяк Пуцін, што злавіў шчупака вагою 21 кілаграм, дык Лукашенко праз колькі дзён на нарадзе па паляванню і рыбалоўству уцёр Пуціну нос. Я лично-то 57 килограмм сома вытащил. 57, 24 и 7 килограмм. 3 сома поймал. Таму і тут он абскача Пуціна. Але ж сотні тысяч беларусаў з'ехалі за апошнія гады з краіны. Гэта ж мусіць знізіць адсотак падтрымкі Лукашэнкі. А вось дудкі. У мінулым годзе для іх не сталі ствараць участкі за мяжой, а зараз могуць наогул выкінуць з ліку выбарцаў. Ды і нядаўні прыклад Малдовы стаіць перад вачыма. На гэтых так званых выбарах нават кандыдаты-супернікі будуць агітаваць галасаваць за Лукашэнку. А калі яшчэ палічыць усіх, хто падтрымліваў Лукашэнку за ўсе 30 гадоў яго кіравання і пайшоў ужо ў іншы свет, то наогул адсотак будзе вышэй за 100. Дык ці дапаможа хто беларусам вярнуць права выбіраць уладу? І дзе шукаць той дапамогі? На Захадзе? Захад спокойно ставился, что миллионами белорусов забивали коммунисты. 2 раза были страшные войны на нашей территории, 2 сусветные войны, когда вся Беларусь знішалася. Дык можа Расія тады нам дапаможа? Шмат хто нават з апанентаў Лукашэнкі спадзяваўся на ў 2020. Ды і зараз яшчэ некаторыя спадзяюцца. Вельми недалекие люди могли сподеваться, что та система, якая знішила миллионы белорусов, а это габьё, может что-то доброе зрабіць для нашего края, для нашего народа. Жорсткая вельми ситуация сегодня, катастрофа в Беларуси. И белорусы мусят сподеваться только сами на себе. А пакуль што Лукашенко, як той злодзей-рэцыдывіст, ідзе ўжо на 7-й тэрмін. Имею на это право. Хаця чаму як? Ён імі ёсць, бо ўкраў у беларусаў права выбіраць уладу. Я пагаджаюся са спадаром Вячеславам. Свабода ў Беларусь вернецца толькі дзякуючы самім беларусам. І гэты час абавязкова наступіць, бо нават пасля цёмнай ночы заўсёды ўзыходзіць сонца. Зміцер Лупач, Белсат.